Вот у нас, як я уже сказал, 3 такія былі фарматы. Ну, нават гэта фарматамі не назовешь, хутчэй 3 жанры, 2 жанры, то есть кавярня і семінар. І вот як бы мы вяртаемся да трэцяй нашай ідэі, а менавіта кіналабараторыя БК. Да? То есть БК – гэта адначасова і беларускі калегіум і беларускае кіно. Сама ідэя кіналабараторыі паўстала гады 2 таму. Вот, калісьці мы дыскутавалі з Максімам Жбанковым і вот наш даўні сябра Андрей Кудзіненка. Вот, як бы, і мы нават сабраліся аднойчы ў пэн-цэнтры і зладзілі такі семінар, ну не семінар, а вот такую сустрэчу, запачаткавалі гэтую кіналабараторыю, але потым здарыўся вірус, як бы все разбегліся ў розныя бакі, ну і крышачку глупавата выглядала збірацца на кіналабараторыю, пакуль немагчыма, ну не ведаю, там вот на вялікім экране ці вот хаця бы на сярэднім экране включыць кіно, паглядзець, абмеркаваць. Вось, мы все чакалі і зразумелі, што як бы не дачакаемся, што трэба вяртацца і вяртацца менавіта да, ну вот, можа быць, да такого больш утульнага фармата, знаёмства і ну, вот, абмена, может быть, нейкімі ідэямі, досведам, марамі, таму што, скажем, ну і тут я пераходжу да прадстаўлення як бы вас. З Дар'яй Амельковіч мы знаёмыя досыць даўна ўжо, як бы, і яна у нас вядомы журналіст, як бы, які асвятляе культуру, кінаназіральнік, кінааналітык, там сябра журі. То есть як гэта чалавек, які бачыць крышачку звонку, вот гэтую беларускую карцінку. А Алексей, мы з вами першы раз як бы вживую, калі можна так сказаць, вживую сустракаемся, да? І я бы вас представіў як такую зорку беларускага кіно сярэдняга пакалення. Да? То есть калі Кудзіненку браць за вот гэтае пакаленне зеро, я памятаю, як там в канцы 90-х, пачатку нулевых, калі вот ягоная акупацыя містэрія выйшлі, все, ну, скажем, пачыналі ну, радостно ці там як бы са здзіўленнем, ну, скажем, разумець, што як бы магчыма іншае беларускае кіно. Правда, сам Кудзіненка прызнаваўся, што акупацыі містэріі задумываліся як прикол такі, як бы, ну вот нечакана для яго гэты прикол вот як бы стаўся як бы пэўным важным крокам. Да? Вот. Але, ну, скажем, такая картинка и вот початок вот этого першего поколения, ну вот это особная история, як магчыма беларускае кино, вот, что далей адбывалася. Вот вы, например, для меня уже представник такого другого поколения беларускіх кинорежиссеров, якія, ну, у Кудзіненкі такая балючая тэма была, гэта Беларусьфільм. Ён і вучыўся, і спрабаваў працаваць, як бы, і, ну, вот, і рабіў сцэнары разам з Клінавым. І вот на гэтай першай нашай сустрэчы ён доўга і многа расказваў пра тое, ну, вот як Беларусьфільм не здольна нічога вот, як бы, зрабіць. І это было крыху, ну, не то што смешна, но так вот дзіўнавата. Что мы собраліся як бы вот уяўляць сабе беларускае кіно, кіналабараторыю, а ён нам па-расейску як бы расказвае пра праблемы Беларусьфільма. І Максім таксама Жбанков як бы, ну, з ім па-расейску все гэта абмяркоўвае. Я памятаю, ну, скажем так, у пэўны момант ажно, ну, не то што ад абурення, потому что все ж таки сябры, тут не паабураешься, ну вот кажу, ну а что гэта вы тут про беларускае кино, да, то есть где беларускае кино, где мыслення? То есть вот калі я ўпершыню побачыў вас, я ўпершыню побачыў рэжысера, для якога беларуская мова гэта не просто там як бы нейкая знешняя арнаментацыя, вот як бы, і які там, ну вот расказвае всім, что у нас тут постнацыянальная эпоха, і таму мы вот все там як бы, ну вот недзе там як бы, да? Але пры гэтым рэжысер, які вучыцца і жыве ў Нямецчыне, то есть як бы вот выходзіць за межы
того, что мы як бы ну, что можна назваць там нацыянальным дыскурсам ці нацыянальнай рамкай, але як бы тым не менш не адмаўляецца ад вот нейкага такого сутнаснага ядра. То есть я як такі шараговы ну, назіральнік ці чакальнік беларускага кіно, да, то есть вот ужо стаміўся як бы ад всех гэтых расійскамоўных расповедаў пра тое, як мы будзем рабіць класнае як бы беларускае кіно, а вы будете глядзець, да, як бы, вот, ну, сорі, это я так про сябе. І тут вот все собралася в одно, і тут як бы Дар'я, скажем, раптам выступила, і я не памятаю, написала ці недзе як бы расказала, што ёсць як бы цэлая мадэль, канцэпцыя, схема паўставання новага незалежнага беларускага кіна. І вот я зразумеў, што хочу запрасіць вас як бы ў гэтую кіналабараторыю, кінапрастору разам, каб, можа быць, як бы мы падзяліліся вот гэтымі ўяўленнямі, то есть як магчыма беларускае кіно, можа яно ўжо адбываецца, там, якія пакаленні, якія схемы, ці яно незалежнае, як яно дачыняецца там да Голлівуда і да Беларусфільма, ну, пра што заўгодна, то есть правілаў ніякіх няма. Вот, адзінае, што мы на пачатку як бы даем слово Дар'і, вот, і яна представить вот свою концепцию, вот, як бы потом Алексей вы, вот, а я буду тихенько назирать, и коли что, вот, як бы включаться и дискутовать. То есть идеально, коли б вы між собой обмерковали и для глядача, и для, ну, и для таких як бы чайников, да, як бы назиральников, вот, пачалі дамаўляцца про гэтае новое незалежнае беларускае кіно. Вот. Ну, вот такі план, не ведаю, атрымаецца ў нас ці не. Вот. Тады, як бы, Дар'я, вам слово. Так, ну, я, улічваючы, што толькі, ну, уже тыдні паўтары, як вярнулася з маскоўскага кінафестывалю, уж выбачайце, што пачынаю адтуль. Ну, вось мне дапамагло гэта акурат сфармуліраваць гэтую думку наконт таго, што зараз адбываецца у нас у беларускім кіно. Мяне там спросілі калегі, колькі фільмаў мастацкіх здымаецца ў Беларусі за год. І я проста ігравых фільмаў. І я там вспомнила Купалу, і ўсё. То есть гэта 1 за 2 гады. І ўсе сказалі, што і ўсё. І вось тут у меня пачалося такое падсумаванне таго, што, ну, пра што пішаш, што бачыш, што аналізуеш, і вось паўстала такая канцэпцыя, што ў нас ёсць феномен, які як бы акрэсліла як феномен адсутнасці, але гэта пазначае тое, што гэта адсутнасць правакуе на прысутнасць асобных аўтараў, якія нарадзіліся насуперак таму, што ў нас усярэдзіне пустэча. Вось гэты 1 фільм на 2 гады. І тут трэба адзначыць, што дапамаглі ў гэтым, па-першае, канешне, новыя тэхналогіі, і па-другое, яшчэ раз, па-першае, гэта новае мысленне, што прыйшло ў кіно новае пакаленне. Па-трэцяе, то, што гэтыя маладыя людзі, я назову гэта, вось, Ігор, вы пазначылі, што сярэдняе пакаленне, Алексей, мне падаецца, уже гэта, ну, вось, мне здаецца, што нават 40, 50, гэта, ну, вось, может быть, Андрей Кудзіненка гэта пакаленне пераходу, я бы так акрэсліла. А вось, вось тое пакаленне, якое прыйшло за ім, гэта вось новая генерацыя. І яны мысляць інакш. І тут пытанне ў тым, што гэтыя маладыя людзі, яны, от, атрымаўшы вось гэтае першае выпрабаванне кіно, яны пасля з'язджаюць вучыцца, улічваючы тое, што у нас няма глебы, няма асяродку такога сапраўднага, дзе можна навучыцца здымаць кіно, яны едуць вучыцца за мяжу. І вось я нават, каб не быць такой пустаслоўнай, падлічыла, составила спіс 20 аўтараў і падлічыла, колькі з іх вучыцца ці атрымоўвае адукацыю за мяжой. Так, па-першае, вот я назову некалькі, каб ці атрымалі ўжо.
Так, Алексей Полуян, Касельская мастацкая академія. Так, Дар'я Юркевич, яна скончыла акадэмію мастацтваў, але таксама школу-студыю Ле Фрам ва Францыі. Так, Дмітрий Семенов Олейнікаў, Беларуская акадэмія мастацтва, вышэйшыя курсы тэлебачання в ГИК. Так, Александр Михалкович, мобільная кінашкола Док Номанс, Лиссабон, Брюссель, Будапешт. Дар'я Жук, яна скончыла Гарвард, Колумбійскі універсітэт. Мара Тамкович, Варшаўская кінашкола. Сергей Колосовскі, Варшаўская кінашкола. Так. Максим Швед, школа Вайды. Юлія Шатон, Маскоўская школа новага кіно. Любоў Земцова, нават якая сышла, таксама школа Вайды. Ну вось, і Руслан Фядотаў, Александр Кулак, я не ведаю, ці пазіцыянуюць яны сябе беларускімі рэжысёрамі, аўтарамі. Ну таксама у іх Маскоўская школа новага кіно і Санкт-Петербургскі універсітэт культуры. Вось. І вось атрымоўваецца такая карціна, што гэта не адзінкавы такі выпадак, што хтосьці з'ехаў, а гэта атрымоўваецца плеяда, якая шукае, яна хоча здымаць кіно. Яна шукае, дзе можна атрымаць адукацыю, дзе можна атрымаць магчымасць уваходу ў кіно. Гэта вельмі істотна, таму што калі мы хочам увайсці ў еўрапейскую сям'ю, то нам кінасям'ю, то нам трэба сувязі, нам патрэбны гэты канал уваходу. І вось больш за 12 рэжысёраў у нас атрымоўваюць адукацыю, ці атрымалі адукацыю за мяжой. І для мяне вось гэта, як ні дзіва, з'яўляецца такім шанцам для беларускага кіно, таму што, па сутнасці, няма іншага выйсця. У нас ёсць, бадай, выключэнне, гэта Мікіта Лаўрэцкі. Гэта той чалавек, які здымае з мінімальным бюджэтам, то есть, калі раней нам казалі, я здымаў там, звычайна, рэжысёры, якія толькі там распачынаюць гэту сваю практыку, ён кажа, я здымаў там за $100, а вось Мікіта Лаўрэцкі здымаў за 2 кексы, по-моему, за 2 торты. То есть гэта, просто ён пакарміў сяброў сваіх, каб яны зняліся. То есть і гэта для яго, не то, што ён хоча ўвесь час так здымаць, але для яго нават ён прыйшоў да такой таксама канцэпцыі сваёй, якую ён агучыў, канцэпцыі конченага кіно, што калі мы знаходзімся ззаду гэтага кінапрацэсу, нічога іншага, як толькі ствараць маніфесты, ствараць творчыя суполкі, самавыяўляцца, рабіць эксперыменты. Мы можам акурат у такім асяродку, такой прасторы, якая ў нас зараз ёсць. Таму вось для мяне, канешне, я зараз кідаю мячык, Алексей, табе, таму што мне вось цікава, пагадзішся ты са мной, што ты вось гэта феномен, далучаешся да феномена адсутнасці, лічыш сябе далучаным да яго. І пытанне такое у мяне, ці сапраўды так? Ці сапраўды так, што рэжысёру, калі ён хоча, кінематаграфісту, здымаць кіно, застацца ў кіно, трэба з'ехаць? Дзякуй, Ігор, ще раз за запрашэнне. Дзякуй, Дар'я, за магчымасць пагутарыць і паразважаць разам. Я абсолютно згодны з вами, Дар'я, што стан беларускага кіно зараз гэта кіно эміграцыйнае. І я вельмі цікава, што я таксама пра гэту думку падумаў, калі мне спадар Ігор запрасіў на сустрэчу сённяшнюю. Я адразу падумаў, пра што ўвогуле мы будзем размаўляць. Таму што я бачу вялікую паралель зараз, не то, што вялікую, я бачу сур'ёзную паралель з беларускім грамадствам зараз у беларускім кіно. Амбіцыйныя людзі, якія хочуць і у якіх є што сказаць, стаяць перад дылемай. Альбо з'ехаць і будаваць і рабіць гэтыя крокі, каб увайсці ў, скажем, сучасныя кінапрацэсы. Гэта патрабуе час.
Некаторыя спрабуюць рабіць гэтыя крокі ў Беларусі, у гэтай беларускай рэальнасці, але гэтыя крокі гэта толькі пачатковы. Ты можаш зрабіць першы фільм, другі фільм. Але каб увайсці і рабіць гэта пастаянна, каб мець нейкую канстанту, тут няма магчымасці. То бок, калі мы разважаем пра кіно, мы ведзем гутарку пра гэта вельмі дарагое мастацтва. Я прыводжу паралель з кіном, гэта як опера, калісьці было ў сярэднявечныя часы. То бок, любы заможны чалавек, на маю разе, князь і хтосьці, яны мелі оперу. То бок, гэта было самае элітарнае мастацтва, праз якое ўсе працэсы, крытычны працэс альбо крытычнае мысленне ў грамадстве было трансфармавалася праз оперу. Пасля, конечно, спачатку быў тэатр, пасля опера, пасля гэту нішу заняла кінамастацтва. Я таксама стаяў перад гэтым выбарам і стаю перад гэтым выбарам. Таму што я разумею, што жывячы ў Германіі, ёсць магчымасць здымаць кіно. Аднак паўстае пытанне, наколькі доўга гэта будзе беларускае кіно. І вось, можа, ёсць мастацтва ў тым, каб знаходзіць нюансы і магчымасці, каб здымаць за, будзем называць рэчы імёнамі, за нямецкія грошы, альбо еўрапейскія грошы, кіно, якое тэматызуе праблемы і працэсы ў беларускім грамадстве. І вось з гэтага лакальнага ракурса з'яўляецца часткай глобальнай сістэмы. Што, прынамсі, апошні мой дакументальны фільм «Смеласць, кураж» і тэматызуе. Это барацьба народа за права выбараў. Вось, роля мастака ў гэтым працэсе. Гэта ў нашым моманце ёсць беларуская тэма, але гэта абсалютна сусветная тэма. Але простае пытанне, што ці беларускі гэта фільм, бо юрыдычна гэта не беларускі фільм, гэта нямецкі фільм. Ён заняты на нямецкія грошы. Вось, конечно, пакуль беларускі кінематограф, альбо, скажем так, бо пытанне, што такое беларускі кінематограф? Тут трэба разглядаць пытанне беларускай кінаіндустрыі. На мой погляд, яна не прайшла змену пакаленняў. І я лічу, што гэта адно з самых галоўных працэсаў, якое яшчэ, то бок, пакаленне, пра якое кажу пакаленне. Зараз мы назіраем працэсы, якія ў кінематографе, якія адбываюцца наступным чынам. Раней здымаць кіно было вельмі дорага. У часы Феліні здымаць кіно маглі толькі вельмі вялікія майстры, таму што кошт аднаго метру плёнкі быў вельмі вялікі. З тых часоў утварыліся ў Беларусі, была частка Савецкага Саюза, кінастудыі, якія былі дзяржаўныя. Але працэсы змяніліся, і зараз у Еўропе здымаюць не кінастудыі фільмы, а прадукцыйныя фірмы. І яны заўсёды гэта прыватныя. І у нас гэтыя працэсы не прайшлі. У нас ёсць гэты беларускі фільм, і шмат людзей думаюць, што гэта ёсць панацэя здымаць кіно. Гэта абсалютны абсурд. Не можа кінастудыя ў 21 стагоддзі здымаць фільмы. Гэта як той завод БелАЗ ці іншы, які толькі жыве на субсідіях, які жыве на укачванні грошай. Гэта шлях у нікуды. Ёсць мастакі. Прадукцыйныя фільмы прыходзяць да мастака і прапаноўваюць: у мяне ёсць магчымасці, у мяне ёсць сувязь, у мяне ёсць магчымасці там знайсці фінансаванне. Давай здымаць кіно. Пакуль у нас гэтых працэсаў няма. І я, як прадстаўнік гэтага пакалення, вымушаны з'язджаць у іншую краіну. Я зрабіў спачатку гэты шлях, я адвучыўся нанова. Падчас вучобы я знайшоў гэтыя магчымасці. Падчас вучобы я вучыўся раскідваць свае локці так, каб рабіць канкурэнцыя з нямецкімі рэжысёрамі і перамагаць на конкурсах фінансавання з нямецкімі, сербскімі. Вы ж разумееце, што ў Германіі, акрамя немцаў, вельмі шмат мастакоў з іншых краінаў. Вось, і вось рабіць крокі, каб увайсці у гэты кінапрацэсы нямецкія. Але зноў жа пастае пытанне. Я змагаюся і прадаю свае фільмы як нямецкія фільмы. Але, канешне, мне цікава разглядаць
беларускія працэсы ў гэтым кантэксце. Зараз я стаю перад выбарам, што я працую зараз над сцэнаром для новага фільма, мастацкага фільма, які будзе тэматызировать працэсы ў Беларусі в канцы 80-х, пачатку 90-х і сучасныя працэсы, якія адбываюцца з апошняга лета. І вось гэта я стаю перад выбарам, як зрабіць так, каб я атрымаў грошы на фінансаванне на гэтага фільма. Бо это ж не дакументальны фільм, дзе можна зняць вельмі танна. Это мастацкае кіно. Это сотні тысячаў еўра. Калі гутарка ідзе пра такія грошы, то дзяржаўныя фонды дадуць толькі такія грошы у выпадку, калі ты будзеш здымаць таксама і ў Германіі. І таму ты стаіш крок за крокам у выбарам. Чым далей ты ідзеш у гэтым накірунку, тым больш ты шукаеш кампраміс. І тым менш будзе магчымасці ўжо здымаць фільмы на беларускай мове, здымаць такі беларускі сучасны працэс. І вось мы прыходзім да такого некага тупіку, дзе ты разумееш, што як доўга ты зможаш прадаваць, скажем так, свае працы фундрайзерам, як агульнанемецкае кіно. Ну вось, Алексей, а просто можаш распавесці, калі ласка, вось, ну, вось апошні фільм «Кураж», ну, гэта пра падзеі жніўня, так? І, ну, просто чаму, як ты пераконваў нямецкія фонды даць грошы на фільм пра Беларусь, пра беларускія пратэсты? Вось, просто гэта механізм цікава даведацца, як гэта... Ну, шчыра кажучы, сітуацыя была такая. Я вельмі выстреліў для нямецкай кіноіндустрыі з кароткім метрам «Возе радасці». То бок у еўрапейскіх сістэмах, каб атрымаць магчымасці на дэбютны фільм, а дэбютны фільм азначае першы доўгі фільм, трэба вельмі моцна папрацаваць сваім кароткім метрам. Вось што ў Беларусі яшчэ маладыя рэжысёры не разумеюць. Все хочуць здымаць адразу доўгае кіно. І здымаеце доўгае кіно за 5000 еўра, я не хочу зараз нікого пакрыўдзіць, і становіць сітуацыю, што калі ты пасля хочаш зняць новы фільм, і ўсе пытаюцца, так, а што ты зняў дагэтуль? І ты паказваеш ты фільм, а колькі ты яго зняў? Чалавек кажа, колькі я зняў. Людзі несер'ёзна ўспрымаюць адразу, бо разумеюць, што ў Еўропе нельга здымаць доўгі фільм за 5000 еўра. І вось гэты шлях з кароткаметражным кіно, я лічу, што ён павінен прайсці кожны рэжысёр. Таму што там кароткі метр — это вольнасць. Ты можаш здымаць у кароткай форме сколькі хочаш. І вось мне пашанцавала, што я з фільма «Возе радасці» вельмі такі вось фестывальны шлях пайшоў добры. І Міністэрства культуры намініравала фільм на нямецкую кінапрэмію. А гэта вельмі важная кінапрэмія ў нямецкім кіно. І мне адразу нават далі міністэрка культуры дала фінансаванне на наступны фільм, на наступны сцэнар, аўтаматычна, толькі з намінацыі. І гэта мне дапамагло атрымаць фінансаванне на фільм «Кураж». Таму што я падаў уже сваю заявку па гэты фільм, і ў мяне стаяла ўжо такія рэферэнсы, такія вось крокі. І вось гэта мне дапамагло, і я скажу сумленна, што гэта фінансаванне ад Міністэрства культуры, там толькі было 8 фільмаў. І там толькі, мне падаецца, 3 фільма ці 4 было пра нямецкія тэмы. Гэта гаворыць, это іншая тэма, это гаворыць пра сістэму у нямецкім кіно, там свае вялікія праблемы, вельмі вялікія праблемы адбываюцца зараз у сучасным нямецкім кіно. Магу сказаць адным сказам, каб зразумець, што адбываецца. У Германіі няма моцных аўтараў. Вось. Таму вось у беларусаў ёсць магчымасць прыязджаць туды, выбудоўваць свае крокі. Пра моцных аўтараў я кажу, у Германіі няма больше Вім Вендерса, няма больше Герцога, няма Фасбіндера, няма Клюга і гэтак далей, Шлёндерф і далей. Берлінская школа кіно і могуць глядзець у Германіі, крыху ў Францыі. Все астатнія ўжо... Ну, мы так зараз далёка сыйдзем, потому што не зусім з табой згодна, але працягвае, так? Да. Пра што могу далі? Так вось, выбачайся. Да, і мне пашанцавала, што вось з «Возем радасці» атрымалася так, што
я падаў на невялікую суму, бо разумеў, што шансы вельмі маленькія, і атрымалася, што вось я атрымаў фінансаванне. То бок мне няма адказу, як это? Вельмі шмат прычыннікаў, якія сышліся, і вось я атрымаў фінансаванне. Ну, ты быў вольны ў тэме, я так зразумела галоўнае, што... Конечно. Мгм. Ты заўсёды вольны ў тэме, таму што ў Германіі такая сітуацыя, іх няма, у іх ёсць дзяржаўнае толькі фінансаванне. У іх няма дзяржаўных інстанцый, якія здымаюць кіно. Мгм. Я такой ніводна не ведаю ў Германіі і не ведаю ў Францыі. Кіно здымаюць прыватныя людзі, прыватныя фірмы. Грошы дае дзяржава. Але такога няма, што ёсць у Германіі, Германія фільм, студыя, дзе месціцца 5000 чалавек і здымае кіно. Такога няма. Не, ну ўсё роўна заяўка падаецца, матывацыя пэўная, каб табе далі грошы, я ўпэўнена, яна ёсць, трэба абаргументаваць, каб атрымаць фінансаванне. Конечно. Там вельмі шмат папер. То бок нямецкая бюрократыя беларуская бюрократія это нішто ў параўнанні з нямецкай бюрократыяй, скажу такую інфармацыю. Сколькі там паперу трэба даслаць, да? І больш таго, што калі ты атрымаеш фінансаванне, колькі яшчэ крокаў трэба прайсці, каб атрымаць гэтыя грошы на свой рахунак. Это трэба яшчэ больш паперу даслаць, зрабіць. Я вам скажу, што свой дакументальны фільм я здымаў яшчэ, калі нават не ўсе грошы былі пакліканы для фінансавання. Мы здымалі, да, ў такіх умовах, таму што падзеі адбываліся вельмі хутка, і некаторыя падзеі, конечно же, адбываліся настолькі хутка, што яшчэ учора я быў у Германіі, а наступны дзень мне трэба было ўжо быць у Беларусі і падрыхтаваным, і з тэхнікай, і з мерамі бяспекі. Да. Ну вось, дарэчы, трошкі ты зараз закрануў і ігравое кіно, але вось я магу таксама пазначыць, што акурат зараз у нас такі росквіт дакументалістыкі адбываецца. Менавіта таму, што яе лягчэй здымаць. І, канешне же, зараз гэты час для дакументалістаў залаты час. Увогуле, Віктор Аслюк казаў, што постсавецкая прастора – гэта залатая жыла для дакументальнага кіно. Так вось, зараз для Беларусь гэта, не ведаю, якая плацінавая, ці якая ўжо жыла. Тут пытанне такое, што я хочу падкрэсліць, што, напэўна, калі вось акрэсліваць гэтую сітуацыю, то так, мы зараз, я лічу, нас чакае шэраг цікавых дакументальных стужак, таму што вось гэтыя падзеі гістарычныя, яны намагаюць рэжысёраў, нават не маючы фінансавання, ісці на вуліцы, ісці і здымаць, таму што дакументаліст, ён не мусіць сидзець і чакаць. Нават я, як журналіст, калі бачыла за вокнамі зрывы і там фейерверкі, я даставала фотоапарат і здымала просто так, што я разумела, што гэта той момант, які мусіць быць захаваны. І тут пытанне такое, што я разважаю наконт таго, што калі у нас есть дакументалістыка, і ты таксама адчуў, што нягледзячы на тое, што фінансаванне там замароджваецца, запавольваецца недзе там, што трэба здымаць. І тут такое, мне такі развагі ідуць, што можа быць усё ж такі першасная не толькі сістэма, а першаснае вось гэта імкненне і імпульсы здымаць. Можа быць, акурат зараз мы прыйшлі да таго, што я ўпэўнена, і што здымаюць все маладыя, я думаю, і сярэдняга веку, не ведаю, як старэйшага веку здымаюць. Нават, па шчырасці прызнаюсь, я бачыла на адной сустрэчы Віктора Аслюка, так я мягка скажу. І таму што ён таксама разумеў, што трэба здымаць і фіксаваць. І вось у меня такое пытанне, што так, канешне, ты говоришь про індустрыю, ты кажаш про тое, што у нас няма, про тое, што я казала на пачатку, але зараз я качну вось гэтыя шалі і прапановую спытаць цябе, можа быць, просто не было падстав здымаць, не было імпульсу здымаць.
А зараз ён з'явіўся. Ну, я вось тут шмат пытанняў было, Дар'я. Па-першае, я не пагаджуся, што ў Беларусі зараз ідзе, ну, то бок, у Беларусі ідзе росквіт дакументальнага кіно. Я б гэта па-іншаму сказаў. Зараз у Беларусі ідзе вялікая дэградацыя мастацкага кіно. Шчыра кажучы, проста не здымаецца мастацкае кіно абсалютна. І на фоне вось гэтага выглядае, што дакументальнае кіно мае вялікі росквіт. Да няма у нас росквіту дакументальнага кіно. Хачу, на жаль, так сказаць. Росквіт дакументальнага кіно гэта калі ў год здымаецца, не ведаю, 20-30 фільмаў. Колькі здымаецца дакументальных фільмаў, не рэпартажаў, а фільмаў у беларускім кіно. І столькі павінна здымацца яшчэ мінімум мастацкае кіно. Таму вось гэта першае. Па-другое, што сказаў спадар Аслюк, я дзесьці пагаджуся з ім, а дзесьці не. А я лічу, што і для мастацкага кіно таксама не паханае поле ў Беларусі. Таму што я на мастацкае кіно гляджу таксама вачыма я не толькі дакументаліст, я рэжысёр. А рэжысёр можа здымаць і дакументальнае кіно, і мастацкае. Это той, хто умее бачыць. Бо можна бачыць і бачыць. І калі ты бачыш, і назіральнік, і на мой погляд, это моя філасофія, што кіно гэта таксама першую чаргу і базіруецца, і фундамент любога кіно гэта назіранне. Калі ты можаш бачыць, і працэс, які адбываецца зараз у грамадстве, ты можаш гэта напісаць у сцэнарыі мастацкі. І я лічу, можа нават часам мастацкае кіно і больш будзе рабіць себе такім вось уважлівым, чым дакументальнае. Але гэта ўжо тэма для іншай гутаркі. Таму, а чаму так адбываецца ў Беларусі? Таму што дакументальнае кіно лёгка, прасцей здымаць. Не трэба такія вялікія сродкі, як у мастацкім кіно. Таму людзі здымаюць, бо іншага няма выбару. Я ўпэўнены, што некаторыя, можа, людзі, якія здымаюць дакументальнае кіно, хацелі паспрабаваць себе мастацкім кіно, але проста няма магчымасці. Дзе ж гэта ўзяць магчымасці? Дзе знайсці фінансаванне? Вяртаючыся да падзей. Зараз ёсць імпульс, раней не было. Но я паспрабаваў гэта таксама і ў фільме, вось мы апошні дакументальна тэматызіраваць. Я не думаю, што зараз адбываюцца працэсы настолькі глобальныя, што якіх не адбывалася раней. Проста маштаб іншы. Таму я думаю, што імпульс быў заўсёды. Пытанне, ці былі ўмовы, ці была глеба для гэтага імпульсу здымаць. Бо я бачу такія рэальна паралелі зараз, што вось гэта як палітыкі, якія зараз вымушаны былі з'ехаць з краіны і вось з'ехаць у такі эксіль, які беларускія маладыя вось аўтары з'язджаюць. Іх проста вымушаюць ехаць. Робяць такія ўмовы, каб ты з'язджаў, бо тут немагчыма працаваць. Я ж таксама стою такой дылеме. Я ўсе свае маладыя годы зараз жыву не ў сваёй краіне і прыязджаў на год, на два паздымаць. Это ж таксама вялікая дылема. Я б таксама з радасцю хацеў бы зараз жыць у Беларусі і здаваць сваё кіно. Але стаяў перад гэтым выбарам, стаю ўвесь час. І я не ведаю, на жаль, ці шчасце, але я выбраў так, што я хочу здымаць кіно. Для гэтага я зраблю ўсе магчымасці. Канешне, зараз я заплачу іншы кошт за свой апошні фільм. Это ўжо іншая тэма. Ты можаш вярнуцца, ці не можаш? Я спадзяюся, што я магу вярнуцца, але я не ведаю пакуль, ці гатова я, скажу сумлена, ці гатова я зараз вярнуцца ў Беларусь. І вось гэты кошт таксама, які я заплаціў, але гэта ўжо іншая тэма. Зараз мы разважаем над... Не, гэта істотна. Гэта істотна, што рэжысёр мусіць у такіх, то есть мы можем пералічыць адсутнасць адукацыі, цэнзура, якую ты адзначыў, што ты за цэнзурай не можаш вярнуцца, то што ты кажаш ты рэчы, якія на нашай прасторы не дазваляе казаць. Хаця нічога такога там не прагучала, што б мы не ведалі. І што няма
падтрымкі уже тых, хто здымае нават. Такая рэч. То есть атрымоўваецца, што гэта кіно, пра которое я кажу, што і ты вось зараз таксама даводзіш да гэтага, што проста калі мы маем гэты феномен адсутнасці і прысутнасці, то таму што няма выбару. Альбо ты робіш вось такія крокі, альбо ты шукаеш школу сувязі, уваход у вялікае кіно за мяжой, альбо ты спыняеш сваю кар'еру. Ну, ўсё ж такі тут вот Мікіта Пака Лаўрэцкі, ён вот такое выключэнне справіў, таму што ён ўсё ж такі існуе. Вось, ну, ад яго атрымоўваецца здымаць такое вось незалежны такой інді-кінематограф. Ну, ён бадай выключэнне справіў. І Андрэй Куціла таксама, ну, вось тут мы сейчас закранули яшчэ такую рэч, што вот все ж таки настаўнікі і пераемнасць. Вось для цябе, мне здаецца, што Андрэй Куціла, ён быў такой фігурай, ёсць такой фігурай, якая злучыла вось гэтае пакаленне, старэйшае пакаленне і вось новая генерацыю. Хаця ён таксама далучаць яго можна да новай генерацыі, але яго манера здымаць, яго школа дакументальная, калі можна назваць гэта школай, яна паходзіць адтуль, ад Віктара Слюка, ад Галіны Адамовіч, і потым ідзе вось такая еўрапейская, ну, не то што трансфармацыя, але, ну, аўтарскі почерк сфарміраваўся у Андрэя. І мне падаецца, што ён такая аўтарытэтная фігура, на якая, ну, мне падаецца, вот зараз з'яўляецца флагманам у дакументалістыцы. І вось мне цікава, што для цябе вось гэтыя арыенціры, вось пераемнасць, нават калі мы разумеем, што ёсць неабходнасць шукаць рэсурсы за мяжой, ну, ўсё ж такі вось гэтая неабходнасць рэсурсаў каранёў, яна для цябе істотная? Ты запытала пра карані ці пра што? Істотнасць чаго? Істотнасць, ну, вось фігур, з якіх ты паўстаў як аўтар. Фігур, з якіх паўстаў аўтар, яны не маюць да беларусі ніякага дачынення. Это сусветнае кіно. Так. Это зусім іншыя людзі. Гэта Кішлёўскі, гэта Тарковскі, гэта зусім іншыя. Это Антаніоні. Яны не маюць дачынення да Беларусі. Да Беларусі мае дачынення я. І гэта самае галоўнае. І я не хочу глядаць беларускае кіно толькі ў межах Беларусі. Я хочу глядзець больш глыбей. Так, развівай. Бо калі толькі глядзець на кіно, як толькі на Беларусі, далей Беларусі гэта кіно нідзе не будзе паказана. А рабіць фільм для Беларусі, тут вельмі цікавы момант. Трэба рабіць так, каб яго было зразумела ажно ў Сальвадоры. А ці магчыма гэта? Гэта магчыма, вось гэтым ёсць мастацтва кіно зрабіць, каб яго зразумела нават у Сальвадоры. Вось паказчык, для мяне паказчык это наколькі, вось «Годзе радасці» было, можа, ўжо 100 фестываляў у свеце. Я ўжо нават не ведаю, якой краіны это было. Але гэта паказчыкі, людзі даведаюцца пра Беларусь. Гэта ёсць тая света. Людзі даведаюцца пра эту краіну. Яны глядзяць, пражываюць эту гісторыю з сабой. І вось гэта і ёсць, на мой погляд, цудоўны паказчык беларускага кіно. Бо калі толькі думаць, толькі што гэта паказана будзе у Беларусі, ўсё. Няма ніякага развіцця тады далей. Вось для мяне арыенцір. Тарковскі памёр, але дагэтуль яго робяць рэтроспектывы. Ідзі, глядзі, паглядзі, што адбываецца. Ну, дарэчы, ідзі, глядзі на творах Адамовіча, ведаем. Все ж таки там ёсць вось гэтая трагедыя, якая адбылася менавіта ў Беларусі. Да, але гэта сусветны фільм. Я хочу про это сказаць. Я хочу, каб... Я гэта зразумеў вельмі добра пра свае прафесара. Яна адвучылася ў Вігікі, вельмі разумная жанчына. Яна мне сюды казала, ніколі не забывай сваю краіну, ніколі забывай адкуль ты, але зрабі так фільмы, каб увесь свет хацеў глядзець. Гэта вельмі гучыць, вельмі лёгка, але вось гэта зрабіць вельмі мастацтва.
Хтосьці калісьці мяне запытаў падчас прэм'еры «Возь радасці», Роман Падаляк это быў, да, запытаў мяне, а чаму ты выбраў мову беларускую у «Возі радасці»? У Беларусі не размаўляюць на рускай мове. Я сказаў, гэта мастацкае кіно. У мастацкім кіно гэта фантазія. І вось для мяне была фантазія, уяўленне было, што вось у гэтым свеце «Возі радасці» размаўляюць на беларускай мове. Зараз я пішу сцэнар для фільма, які будзе адбывацца у 80-90-х тысячах. І я ўжо стаю перад пытаннем, ці ёсць гэта патрэба, каб все размаўлялі на беларускай мове. І разумею, што не. Там будзе супрацьстаўленне культураў, супрацьстаўленне пакаленняў, там зусім па-іншаму ўспрыманне. Але таксама будзе беларускі фільм. А трошки распавядзі, калі ласка, што будзе за карціна? Не, я ж крыху распавядаў. Гэта будзе фільм пра працэсы, якія мы не прайшлі. Не мы, а я не хочу казаць, што маі бацькі, пакаленне маіх бацькоў, таму што это гучыць вельмі так, што ой, вы не дарабілі. Я хочу распавесці пра адну сям'ю, якая з'язджае ў іншую сістэму, якая руйнуецца ў 89-м годзе. Это годзе, калі я нарадзіўся, год, які змяніў нямецкую гісторыю, еўрапейскую і сусветную гісторыю. І яны з'язджаюць з адной сістэмы ў іншую сістэму. Праз 2 гады руйнуецца Савецкі Саюз. І яны паўстаюць перад пытаннем будаваць сваю новую краіну, беларускую. Але гэтае пакаленне не ведае, што такое будаваць новую краіну. Яны ніколі не змагаліся за свабоду для сваёй краіны. А калі ты не змагаешся за свабоду сваёй краіны, ты не ведаеш каштоўнасці пытання свабоды. Калі ты не ведаеш каштоўнасці пытання свабоды, ты губляеш свабоду вельмі хутка. Вось пра гэта я хочу размаўляць. Пра гэты працэс, які мы романтычна згубілі альбо не дарабілі у постсавецкія часы. А зараз вось у гэтыя часы у вельмі шалёнай інтэнсіўнай хуткасці павінны ці вымушаны альбо абавязаны дарабляць. А як што трэба нанова это все. Вось пра гэта я хочу пагутарыць в гэтым фільме. Бача, я трошки адайду ад тэмы. Ты лічыш, што тыя працэсы, што зараз адбываецца, менавіта таму, што у беларусаў не было гэтага досведу адстойвання сваіх каштоўнасцяў? Ці я не так зразумела цябе? Не каштоўнасці, я кажу пра барацьбу за сваю незалежнасць. Я кажу пра тое, што літоўцы альбо іншыя краіны сходнія Савецкага Саюза зрабілі і прайшлі якія працэсы, а беларусы не прайшлі. Я кажу тут пра агульную грамадства, не кажу пра некую частку грамадства. Я кажу пра агульную грамадства. І беларусы это не зрабілі. І ці можна лічыць тое, што зараз у нас ідзе такі спад, пэўным следствам таго, што не адбылося ў 90-е? Не толькі, але таксама. Не толькі, але таксама я лічу. Так, вось бачыш, мы зараз закранулі такі момант, што мне адразу захацелася спытаць цябе, як ты лічыш тое, што ты у Нямецчыне гэта перавага ці ўсё ж такі недахоп? Таму што з аднаго боку ты можаш вось на дыстанцыі рэфлексаваць тое, што нам значна складаней рабіць, калі мы знаходзімся ўнутры, а з іншага боку, вось гэты эмацыйны досвед, які мы маем, гэта таксама вельмі важная рэч. Вось таму такое мне пытанне, ці недахоп, ці перавага? Ты адказаў на маё пытанне. Вось тыя ж самыя словы. Гэта і недахоп, і перамога адначасова. Перамога ў тым, што я маю магчымасць мець дыстанцыю і магу, як магчыма, халодна паглядзець на сітуацыю. І магу магчымасць праверыць это на заходнееўрапейцах і іншых людзях, якія жывуць у Германіі. І зразумець, ці разумееце на гэты боль, ці разумееце на гэтую праблему. І калі разумеюць, што для іх важна ў гэтым, ці дзе яны бачаць выйсце з сітуацыі. Вось я маю гэтую магчымасць. Недахоп у тым, што я
не на 100% адчуваю той нерв. Не на 100%. Я іх адчуваю, але не на 100%. Это не означает, что я кожны дзень читаю все навіны. Я абсолютно разумею, што адбываюцца такія працэсы ў краіне. Я аналізую з немцамі, з іншымі людзьмі, але я не магу на 100% адчуваць нерв, тому што я не ў краіне. Тому такі баланс і недахоп і перамогі. Ну, так, калі мы трошки так падсумаваць, так атрымоўваецца, што беларускае кіно магчыма, але яно, ну, на твоём прыкладзе, на твоём досведзе, але яно патрабуе ахвяр, ну, патрабуе, ну, вот, трэба заплаціць сапраўды пэўныя кошты, каб яно з'явілася. Да, я таксама так лічу. На жаль, я так лічу. Я не ведаю, на жаль, можа, нават і штосьці такое добры феномен, які пасля мы будзем разглядаць і думаць, як мы зараз кажам пра польскае кіно 60-х, 70-х і захапляемся і кажам, яны прайшлі усе цэнзуры, і Агнешка Холланд, і Кішлёўскі, і Вайда. Так, кіно выходзіла з цэнзуру, так. Конечно, мы зараз захапляемся гэтым, што раней людзі, магчыма, як мы зараз і гавораць, ну гэта ж немагчыма, а людзі все роўна рабілі, які мы знаходзім магчымасць, а мы робім, таму гэта дае мне надзею. Я не хочу быць наіўным романтыкам, але я абсолютно веру у развіццё беларускага незалежнага кіно. Потому что я ведаю этих людзей, і гэтыя людзі, яны характары. Яны все роўна робяць. І вось это все роўна робіць, вось эта усталёўка, гэта вельмі уласціва беларусам. Вельмі уласціва беларусам, потому что в таких умовах нават рабіць гэты фільм, гэта ўжо немагчыма. У нас реально, трэба назваць рэч, у нас реально няма абсолютно ніякай глебы. Мы вымушаны з'язджаць, мы вымушаны шукаць там магчымасць. Я тут до вас долучуся, як би певний момент. Вельми цікаво, так уважливо слухав і зрозумів, що хочеться, ну, от так от конструктивістськи пофантазувати, пофантазувати, от як магчыма беларускае кіно. Вот, Алексей, вы сказали про то, что коли можно себе уявить повставание, да, то это ясно не на глебе таких як бы державных фабриков кшталту Беларусьфільма, як бы, якія могут застаться, як не ведаю, там склад декораций, там ці вот нейкая великая зона, як бы, куды можно там запускать, але гэта, ну, мусяць быць малыя партызанскія групы, якія складаюцца, ну, вот з самой каманды, там прадюсераў, фінансавання там, і я так разумею, што, ну, стыхійна в беларускай сітуацыі вот такія малыя партызанскія групы, яны ўжо складаюцца. Толькі, можа быць, не хапае грошай і не хапае вот гэтага верхняга эшелона, вот, ну, вот финансово-продюсерского, чему и приходится, ну, вот, як бы ехать в Німеччину, там, вот, шукать недзе в Баку. То есть я цалкам могу себе уявить, что коли все раптом зменится, все наши IT-гиганты, миллионеры, якія вот, як бы, гордо будут усведомлять, что, ну, вот, як бы, краіна новая, і цяпер, як бы, все мусіць быць по-новому, ну, яны змогуць адшкадаваць які-нибудь мільёнчык там для вот кінабюджэта. Ну, я крыху жартую, да? Ну, то есть гэта я могу сабе уявіць. Таксама ніжні эшелон можна сабе уявіць менавіта, ну, кіназале, то есть сустрэчу з чытачом. І тут таксама глядзіце, што ў Менску адбываецца, стыхійны пераход ад зноў жа такі вялікіх ангараў кшталту там як бы Москва, Октябрь, там все гэтыя старыя савецкія кінотэатры да нейкіх вот лакальных невялікіх утульных заляў, дзе можна там і глядзець зусім в іншым рэжыме, і там сустракацца з рэжысерам, абмяркоўваць. Вот, кінашколы, да, то есть вот нейкія асяродкі, дзе вучацца рамяству і в той же час, ну, скажем, дыскутуюць, да? То есть я так разумею, что вот уже паўсталі і прыватныя кінашколы, і нейкія такія асяродкі таксама ёсць, да? Вот. І вот што мне бачыцца самым складаным, да, вот во всёй гэтай сітуацыі, і чаго я не бачу пакуль,
я не бачу вот того, про что вы казали, жаданне убачыць беларускую реальность. То есть не бачу вот як бы этого незамыленного вока. Да? То есть як бы все мы в пэўным сэнсе живем в постколониальной ситуации и бачым беларускую реальность праз, ну вот як бы альбо расійскія акуляры, альбо там як бы, ну такія абстрактна-заходнія акуляры, і мы імкнемся як бы спадабацца ў сваім прадукце і прадаць зараней свой прадукт альбо на захад, альбо на ўсход. Да? А вот калі я думаю там про польскае кіно ці про грузінскае кіно, вот як про феномен, да? Ведь гэта праз іх самарэальнасць выбухае. Да? И, скажем, ну не ведаю, там як бы той же Вайда, там, скажем, и ясно, что асабістасці рэжысераў, вот як бы мыслення, картинкой там вот, ну и тут вот я хотел, может быть, поделиться, вы как раз пригадали Андрея Куцілу, в якости прыклада вот такого крышечку больше старейшего поколения, да, режиссера. Ну ён все ж таки, ну яго можна долучыць да маладога, просто ён аўтарытэтны, і вось і ён казаў, і гэта бачна ў яго фільмах, што ён раўняўся на Галіну Адамович, яны аказалі на яго ўплыў, на Віктора Слюка. Ён не, можа быць, не адбыўся, калі б не было гэтых рэжысёраў. Вось я так дазволю сабе такую формулировку. То есть вот просто калі я глядзеў ягоную сумму, то я як бы, ну, разумеў, что Струміла яму цікавы, да? То есть что ён не просто, ну, взял там замову Белсата и поехал там здымаць кіно, а что сапраўды вот такое неспешное разгортванне, хотя гэта не зусім документальное кино, як высвятляецца, ён все ж таки запрашаў гэтую дзяўчыну там, и яна прыехала, хотя яны и былі знаёмыя. То есть вот прынамсі, калі я глядзеў гэтае кино, я бачыў не просто придуманую гісторыю, да? А я бачыў вот гэтае вока, якое спрабуе, ну, вот, проникнуть в реальность, якое спрабуе анализовать в реальность. Причем тое, что ён зняў, не заўсёды, ну, вот, як бы сама картинка обнаруживая внутри самой себе зусім іншую гісторыю. Напрыклад, я як бы пасля того, як прагледзеў кино, я пачаў шукаць в гугле, ну, вот, информацию про гэтую дзяўчыну, якая мастачка и приехала, ну, вот, як бы до Струмілы, як бы пожить, поглядеть там, як бы. И я обнаруживаю, что яна займаецца гадаваннем коняў и займаецца конетерапией. И раптам я разумею, что яна-то приехала зусім не до Струмілы, а приехала до коняў. То есть яна, ну вот, Струміла перадае ёй, ну, ці спрабуе, як бы, вот, показать ёй, ну, свое мастацтва, да, а яна размаўляе в большей ступені з конямі, чым з вот гэтай. І тут як бы міжволі разумееш трагізм самой реальности. И вот як бы накладку и спробы режиссера там як бы вот подать одну версию падзеяў, а персонажи гуляюць як бы часам зусім в іншыя версии. Ну, я уже не кажу про тое, что я познаёміўся со Струмілам на пачатку 90-х, калі ён толькі васковай рудзе сваёй як бы усталёўваў гэтую, ну не толькі, но вот на пачатку, да, і гасцяваў яго там як бы, і мы, хотя редко бачыліся, але сябравалі, і для меня, ну вот ён быў загадкай. Вот, заўсёды. И міжволі, вот там, где Куціла показывая гэтую галерею позднюю, да, то есть вот что ён маляваў, то есть я раптам пачынаю разумець, что все у меня складаецца в голове, як бы, и я разумею Струміла, то есть я разумею ягоную линию, и я бегу за компьютер и пачынаю там писать эсэй, да, вот, недопісаны дасюль. Это, ну, я пра цуд сапраўднага мастацтва, якое ввогуле адбываецца адначасова і в галаве рэжысера, і там як бы вот прадюсер, там Белсат думае пра сваё, рэжысер пра сваё, там акторы пра сваё, а чытач, глядач пры гэтым,
ну, атрымоўвае нейкі месседж, які ввогуле яго кудысьці перпендыкулярна вядзе. Это вот все такая доўгая подводка до майго пытання да Алексея. Вот, то есть кожнае пакаленне і кожны аўтар, ну, вот мае свае нейкія улюблёныя ракурсы там рэальнасці, нейкія улюблёныя, ну, не ведаю, дзюры в гэтай рэальнасці. Вот вы ўжо расказалі крыху пра ваш наступны фільм, але вот калі браць вот беларускую рэальнасць як вот аб'ект гэтага вока там кінематаграфічнага, і як аб'ект мыслення, і як пэўны выклік, то есть што для вас як бы, ну, загадка, там, выклік, вот чым яна вам цікавая і можа быць цікавая, і чым яна можа быць цікавая для астатніх, вот як бы вы сказали. Я вот скажу, Ігор, вам, што для мяне заўсёды быў адзін прыклад адной краіны, якая мела вельмі трагічную гісторыю, якая вельмі падобная зараз да беларускай. І гэтая краіна, мастакі гэтай краіны, в першую чаргу кінематаграфісты, смаглі вельмі добра перапрацаваць частку, невялічкую частку. Вось гэтай траўмы, якая эта краіна прайшла праз гэтую аўтарытарную сістэму. Зараз эта краіна мае, на мой погляд, самую моцную еўрапейскую школу. І любы рэжысёр з этой краіны, які здымае свой новы фільм, пра яго ведаць усе ў Еўропе. І чакаюць гэты фільм у канадскім кінафестывалі. Для мяне гэтая краіна, гэта ёсць той выдатны прыклад, на якую беларускія мастакі павінны, на мой погляд, кінематаграфісты, неяк сябе раўнацца. Гэта румынская кінахваля. І яны, я вам скажу, ні ў чым іншым складаным становішчы, як беларусы, не былі. Пасля Чаўшэску яны знайшлі магчымасць і сваю філасофію, як адпрацаваць эту тэму. І паўстала вось гэтая, не хачу называць гэтыя фармалістычныя тэмы, вось як калісьці датчане прыдумалі сваю догму. У мяне вельмі шмат сяброў рэжысёраў з Румыніі, і яны мне распавялі на сваі словы гэта. Мінімальныя сродкі, мінімальнае абсталяванне, як мага толькі адна кватэра здымак, максімум крыху пару яшчэ кадраў за кватэры, але вельмі глыбока войсці ў гісторыю так. І вось румыны, пачынаючы з смерць гаспадара Лазарэску, сканчваючы апошнімі фільмамі, даказваюць, што гэта працуе. Яны, амаль усе заходнееўрапейскія прадзюсеры хочуць працаваць з румынскім рэжысёрам. Амаль усе. Таму што яны ведаюць, што гэта будзе вельмі моцнае, глыбока рэфлексіванае псіхалагічнае кіно. Это просто кіно, не трэба казаць псіхалагічнае. Любое разумнае аўтарскае кіно гэта ўжо псіхалагічная думка і філасофскі свой стейтмент. І, на мой погляд, беларус зараз, вы запыталі, што для мяне больш цікава. Ведаеце, для мяне вельмі цікава, па-першае, зразумець, хто мы ёсць беларусы. І для мяне гэта таксама. Любы мой фільм — это пытанне для мяне, хто такі беларус, хто я такі. Таму што вось гэтае пытанне ставіў перад «Возем радасці», перад зараз апошнім дакументальным фільмам. І вось спроба зняць гэты фільм, кураж, смеласць, гэта было зразумець, хто мы такі. Бо я здымаў гэты фільм з іншым, у пачатку гэта было іншы адказ на гэтае пытанне, у канцы фільма іншы адказ. І вось увесь гэты працэс даюць разуменне, хто мы такія. І мне падаецца, вось гэта яшчэ няма такого адказу. Некаторыя людзі беларусы зараз пытаюцца, ці ёсць нацыянальная ідэя ў Беларусі. Это все те ж самае, мне падаецца, ланцужкі гэтага пытання. Мяне цікавіць, як беларусы змаглі, не адпрацаваўшы гэтыя ўсе траўмы, это і сталінскія рэпрэсіі, это і праблемы Другой сусветнай вайны, і вось гэта трэця траўма зараз 27-гадовая, якая цягнецца з намі. Як яны у гэтых умовах выжываюць. І вось гэта мне вельмі цікава. Там у Ірыны пытанне Дубянецкае як бы паўстала. Ірына, ты да нас далучаешся, калі ласка, хочаш запытацца нешта? Пісала. Я
Ага, дзякуй. Ну, я не ведаю, ці яшчэ, ці ўвогуле ўжо адкрыта сесія пытанняў, ці яшчэ пакуль што, ну, ладно, ну, тады, як ты кажаш, я вклініваюся ў гутарку. І ў мяне такая, мне ўвогуле да беларускага кіно велізарны скепсіс. Велізарны. Такога вялікага памеру, што я нават не ўяўляю, як яго можна падкалупнуць. Не ўяўляю, таму што, ну, вот як гара вялікі. І чаму ён такі вялікі? Таму што, ну, зноў-такі досвед. Вось ад майго дзяцінства, калі на Беларусфільме здымаліся нейкія такія гэтыя савецкія дзіцячыя класныя фільмы, кшталту «Бураціна» там ці «Зорнага хлопчыка», я нічого цікавага ў кіне, звязанага з Беларусю, не сустракала. Беларускія фільмы, якія здымаліся розныя, самыя розныя, як бы я не спецыяліст у кіне, і маё разуменне добрага кіно, это кіно, якое мне падабаецца, якое мне цікава глядзець. І мне не цікава. І вот то, што вот вы зараз расказалі, што вы пішаце сцэнарый, вот расказалі, які у вас будзе новы фільм, ён мне загадзя не цікавы. Чаму мне загадзя не цікавы? Вот я скажу, я не веру, што это будзе фільм, які мне будзе цікава глядзець. Потому что, значит, и тут, и все, это абсолютно та самая тема. Это больш-менш у працяг нават таго, што казаў Ігор. Я вельмі сімпатызую вашаму пытанню, хто мы такія беларусы. Вельмі сімпатызую. Бо, в прынцыпе, пытанне ідэнтычнасці – это таксама асноўнае пытанне, мусіць, і маіх разваг, таксама ўсяго майго жыцця. Але пытанне беларускай ідэнтычнасці – это не пытанне польскай ідэнтычнасці, ці літоўскай ідэнтычнасці, ці тым больш нямецкай ідэнтычнасці. Это нашмат больш складанае пытанне, якое вымагае пэўнай адукацыі, якое вымагае сапраўды пагружэння, глыбокага пагружэння вось у беларускую тэму. Беларуская тэма фантастычна глыбокая, цікавая, яркая. У свеце, вот у Европе няма аналага вот такой вот складанай ідэнтычнасці, якая ёсць беларуская. І просто, скажем, штосьці вот шукаць адказ на пытанне, хто мы такія у тых людзях, якія не прайшлі змаганне за свабоду, то тым, хто прайшоў змаганне за свабоду, это просто абсалютна не цікава. Это просто, ну, як, ну, окей, ну, яшчэ адно, як это вот, як Святлана Алексеевич напісала кнігу «Час секонд-хенд», про той час, які быў часам деміургаў, часам стварэння свету, і от просто от была гіганцкаю эпохаю, ну, можна было эту эпоху прапусціць, ну, хтосьці яе прапусціў, і расказаць, як людзі там мучыліся, і не заўважылі, што гэта была эпоха стварэння. І мне не цікава, калі вот этот пункт гледжання тых, хто не заўважае эпоху. А мне цікава, а пры гэтым яшчэ, вот, што мне здаецца вельмі важна, тое, што пры гэтым вялікая колькасць тых, хто заўважае эпоху, і тых, хто пра гэта піша, тых, хто пра гэта расказвае, тых, хто з гэтым працуе. І вось вот прыклад беларускай літаратуры. У беларускай літаратуры ёсць неверагодна цікавыя тэксты, якія былі бы цікавы, вот і пра Сальвадор гаворачы, якія былі бы вельмі важныя для Сальвадора і для каго заўгодна, і для Злучаных Штатаў, і для Нямецчыны. І вот гэтыя тэксты, таксама яны застаюцца па-за увагаю кіно. Вот вы пішаце свой сцэнар, ну, добра, што вы пішаце. Конечно, заўсёды добра пісаць сцэнар, но як бы вот гэтых сцэнаровых мільён. Ну, калі не мільён, то дзесяткі выдатных сцэнароў, якія просто вот напісаныя, ну, балдзеннымі майстрамі, і напісаныя так, што гэта просто будзе аж, ну, трэсці будзе, як гэта будзе цікава, калі гэта добра зняць. Як мы все заўсёды бедавалі, вот там вот некія там 80-е гады, што чаму Галівуд не заняўся Караткевічам, напрыклад, так? Но это калі б Галівуд заняўся Караткевічам, это была зусім іншая Беларусь, ну, такі разуменне людзей. Потому што сцэнарый Караткевіча весялейшыя, цікавейшыя за большасць таго, што ў сусветным кінематографе мае на увазе гульнёвым кіно. У гульнёвым забаўляльным кіно это забаўляльнае кіно з глыбінямі, там з двайнымі, трайнымі пластамі разумення і там з нейкімі тымі суперфокусамі кудысьці па-за сабою. І вот тое, што па Караткевічу здымалі ў Беларусі, ну, не цікава. Ну, так не цікава. Пытанне, лепш, каб здымалі, ці лепш, каб не здымалі, па мне так лепш, каб не здымалі. Ну, калі камусьці, ну, вот як бы забава, она ёсць, но вот як фактор культуры не. Я просто марыў, каб ты вот со сваім гэтым голасам увайшла, таму што у нас тады ўвогуле шматслойная сітуацыя атрымалася нарэшце, вот, і розныя пакаленні, і розныя, ну, вот, пагляды, таму што мне якраз
вельмі, я тебе выдатна разумею, про што ты гаворыш, да? Але пры гэтым, ну, напрыклад, тое, што робіць Алексей, мне вельмі цікава будзе як бы глядзець, но можа быць цікава не в якасці спажыўца, ну, вот такого наіўнага спажыўца, тому што, ну, все ж таки не зусім як бы наіўны спажывец. Вот мне цікава сапраўды, як людзі пачынаюць думаць карцінкай і вот даследаваць гэтай карцінкай рэальнасць. І тут вот, Алексей, вы сказали про румынаў. Можна я дагавару трошку? Сорі, да, вот прабач, да. Потому што я гэта таксама маю на ўвазе, што ты гаворыш. То па вялікім рахунку мяне таксама цікавіць мысленне. Кіно як мысленне. Прычым это забаўляльнае кіно, дакументальнае кіно, якое заводна, але кіно, якое будзе культуратворчым. У любым выпадку. Яно будзе культуратворчым для сусвету і для Беларусі. А калі яно будзе для Беларусі, яно будзе для сусвету. Гэта як бы такія рэчы. Што значыць культуратворчы? Гэта сапраўды штосьці такое, што вот оно скажа нам: вау, вось яно як. А не таму, што вот, а чаму яно вот не так? Ну нічаму, ну вот нічаму. Вось. І вот што вот моя галоўная думка, это, безумоўна, адукацыя рэжысёраў. Это моя галоўная думка, потому что вот то, что вот вы говорите, это все таксама вельмі добра, але вот вы говорите про беларускія праблемы, і як бы глыбей за 30-е гады у вас нават думка не ідзе. Вот сталінскі тэрор, другая сусветная вайна, вот гэтыя все праблемы сягаюць жа ж глыбей. Мы пражылі пачатак 20-го стагоддзя, мы пражылі 19-е стагоддзя, мы пражылі 18-е, а перад тым мы пражылі 16-е, 15-е. І ў гэтым часе мы зрабілі, па сутнасці засталіся тымі, кім мы ёсць, вот праз кангламерат вот гэтай всёй, вот этой велізарнай традыцыі мыслення сябе, вось этой сваёй разнастайнасці на малой прасторы, мыслення сябе, ну, можна сказаць, як ніхто іншы сябе не мысліць, таму што у кожнага ёсць свой стыль, у кожнай культуры ёсць свой стыль, ёсць свой фокус. У беларускай культуры, безумоўна, ёсць свой стыль. І гэты стыль, ён забіваўся ў савецкія часы, ён забіваўся, яго як бы нам не дазвалялі бачыць, ну і вот і чэсна людзі забіліся. І не пачалі шукаць. Вот калі вы будзеце шукаць, вы пабачыце, што там ой, як ёсць цікава. Калі не будзеце шукаць, тады будуць сапраўды вот гэтыя пытанні 20-го стагоддзя, вот такія, якія аднолькавыя там і для украінцаў, і для літоўцаў, і для іншых. У беларусаў гэта не так. У беларусаў гэта не так. У беларусаў там нават проста вот там сходу гаворачы про 20-е стагоддзе да другой сусветнай вайны 4 дзяржаўныя мовы, 4 секцыі саюза пісьменнікаў плюс беларусаў, апроч асноўнай беларускай, з якіх 2 былі знішчаныя на 100%, як бы скарочаныя на галаву нацыі. Такога не перажываў ніхто. І гэта робіць нас такімі, якімі мы ёсць. І вот калі вашае пытанне, як людзі, якія не перажылі змаганне за свабоду, тады зноў-такі ў яго пытанне, а чаму яны яго не перажылі? Як здалася, што яны не перажылі змаганне? Вы кажаце, што літоўцы прайшлі, украінцы прайшлі, грузіны прайшлі, беларусы больш прайшлі. Беларусы прайшлі гэтага змагання за свабоду больш, чым украінцы, больш, чым літоўцы, больш, чым грузіны. Толькі сапраўды у меншай колькасці людзей. Але згадайце яшчэ пра плошчу 6-го году, ці 19-го году, як у свеце казалі, што ў нас бы такое не змаглі, што такое твае няма ў свеце. Просто няма. Просто под пагрозай смяротнага пакарання у нас людзі не пойдуць. У нас пайшлі. То есть як бы вот і бачыць Беларусь зноў, як гэты час секонд-хенд, як тыя, што не пражылі свабоду, ну вот не хочацца. Ну вот наеліся мы гэтых вот сапраўды гэтых низенько развагаў, вот, ну наеліся. Ну вот не хочацца. Хочацца сапраўды штосьці, вот, каб мысленне было, каб паўстала некая перспектыва, некая опцыя, якой яшчэ не было. Эта оптыка такая, праз якую мы бы пабачылі сябе, якую пабачылі бы і сказалі: о як, класна, і пачалі далей думаць. Вот я вот про гэта кажу. І, безумоўна, вот это, што я ўжо агучыла, это тое, што у нас вельмі много тэкстаў, якія проста просяцца быць паказанымі ў карцінку. І таксама з гэтым, мне здаецца, што ніхто не працуе, што ўсім хочацца штосьці сваё прыдумаць, а не факт, што сваё прыдумаеш,
на ўзроўні таго і нават блізка на ўзроўні тых перлаў, тых дыямантаў, якія ў нас ёсць. Ирина, можно я подсуммую, что вот насколько я тебя разумею, что нам в кинематографе белорусским кино на сегодня дико не хапая фантазии и мышления, да? Что нам потребны звар'яцелыя сценаристы и глубокие адукаваныя критики, якія могли, акрамя уласна, потому что вот режиссеры уже з'являются, и яны профессию засвоивают и едут. А вот не хапае сапраўды адвязанай гульні з культурнымі кодамі. Таму што адзін беларускі там бітрилінгвізм, вот гэтае моўнае пераплеценне сапраўды взять, як можна з гэтым пагуляцца, да, вот. Дарэчы, Алексей, вы казалі пра румынскае кіно. Вельмі класны, вот дзякуй, што вы паднялі гэтую тэму, потому што сапраўды цэнтральнаеўрапейскае кіно, вугорцы, что там здымаюць про гэтага няшчаснага коня Ницше, да, вот на ровным месте, просто абсолютно дико. Аргентинское кино, вот калі пачаліся беларускія падзеі, Микола Рябчук там запостил, скажем, спасылку на Піна Саланеса, на вот поўдзень, не ведаю, ці вы знаёмыя с поўднем. Это как раз кино, такое посттравматичное аргентинское, это иммигрант аргентинский, вот як выходить посажены, аргентинскими полковниками ни за что, вот просто аргентинский там хлопец выходит з тюрьмы, и як он бадяется по Буэнос-Айресу, пригадываючи минулое, там вот реальность. И мне страшно было глядеть, потому что это было про Менск, вот, и сённяшний, и завтрашний. И я нават не смог себе примусить перапостить эту спасылку, и потому что это травматично глядеть. То есть я до того, что у нас есть сапраўды своя культурная радзіма, ирландское кино, зрэшты, да, то есть вот не дарма ж Пінігін поставіў Брайана Фріла Translations, і яны выбухнули, адгукнуліся пра вот колонизацию и перапісывання. То есть я бы так сказал, что беларуская реальность больш глыбокая, чым тыя комиксы, в якія пакуль мы здольны яе ўкласці. Все разом, да, и я себе не выключаю, да. И вот это самая великая подстава для оптимизма. Потому что это и Нобелевские премии, и там Оскары, вот и белорусские премии. То есть вот есть про что думать и про что здымать. Сори, да, это мы на вас накинулись с другого боку, но это форма знакомства на самом деле. Это вот от радости, потому что, скажем, хочется с кем-то поговорить и про свои чаканні от кино, правда, а не вот. Так что вы на все это скажете? Я вельмі рады, что такая есть думка. И, Ірина, великий дякую. Мне цікаво буде почути ваши думки, про якія вы тексты говорите. Я хотел бы вот что отказать. По-перше, я абсолютно з вами згодна, Ірина, що процеси, які відбувалися в 20-30-х, про що я кажу, мають абсолютне дочинення до процесів, які відбувалися у 19-м, 18-м, 18-м. Проблема в іншому, що я молодий чоловік, і ви пам'ятаєте себе, коли ви були молода. Коли молодий автор, його цікавить то, що зараз горить. Тому я не готовий знімати фільми про історичні теми, розумієте, і розважати на історичні теми. Я ще маю вельми маленький життєвий досвід. Это же не историчные темы. Просто что любая цяперашнясць, любое сёння – это таксама гістарычная тэма. Конечно. Потому что любы момент гістарычны. Але гэта пытанне не гісторыі, гэта пытанне ідэнтычнасці. Вот я про маладосць кажу, мне здаецца, мне это заўсёды цікавіла. Мне заўсёды было таму і не цікава беларускае кіно, што оно ніколі нічога не дадавала да ідэнтычнасці, а толькі штосьці там мляўкала і прачытаеш, што глядзеў, што не глядзеў, толькі час марнаваў. Ірина,
прычапілася да чалавека, як бы, ну, вот, як бы, пагадзіся, што ты не самы вялікі аматар беларускага кіно і знаўца, да? То есть, напрыклад, я калі прыгадваю, ну, вот, беларускае кіно, я памятаю, як, ну, самыя простыя банальныя савецкія рэчы, там, як бы, тая ж дзікая ахота караля Стаха, да, як бы дзікае паляванне, наколькі, калі я глядзеў гэта ў Менску, вот в тыя часы, калі яна толькі выйшла, наколькі все гэта было дзіўна і вот так вот магічна. То есть у меня яшчэ не было словаў, да, як бы вот каб все гэта перадаць. Калі я глядзеў, ну, напрыклад, таго ж Арлекіна, як бы, і вот памятаеце гэтыя здымкі в правінцыйным беларускім мястэчку, а там адзіны персанаж всяго гаворыць па-беларуску, і гэты персанаж звар'яцелы паэт Жабрак, які, ну, вот, вся реальнасць ужо, там, русифікаваны беларускі горад, там, гародня пазнаецца, там, як бы, все, і вот адзінае застаецца, і вот яна шчымліва. І Рыбара ўжо, да, я не блытаю, здымаў Арлекіна. Вот, як бы, ён змог аднім фрагментикам, ну, вот неяк перадаць, як бы, весь гэты трагізм света, які сыходзіць, да? Вот, ну, і далей, там, я ўжо не кажу пра Кудзіненка, вот, які там спачатку гуляецца з гэтай акупацыяй містэріі, потым гуляецца з мовамі і з культурнымі кодамі, вот, у сваёй гэта, як бы, другой беларусфільмаўскай карціне, да? Памятаеце, там у яго князь, як бы... Масакры, да, як бы, князь гаворыць па-беларуску, то есть калі дакладна ўзнаўляць гістарычнае тло, то там, як бы, арыстакратыя мусіць гаварыць па-польску, ну, вот, прыехаўшы персанаж з Масквы быць адмоўным персанажам і гаварыць па-расейску, да, ну, а тло там, як бы, па-беларуску ўжо. Ён все гэта блытае, ну, здзекваецца, перапісывае, як бы, все, ну, вот такія стэеатыпы. І я памятаю, мы выйшлі з кінотэатра тады, і стаіць гэта Кудзіненка, ну, вот сустракае, да, і крытыкі, вот, і тут я пагаджуся з Ірынай, да, што крытыкі, не разумеючы вот всех гэтых, ну, скажем, не то што складаных гульняў, а всяго гэтага хуліганства, пачынаюць, як бы, ўспрымаць гэты фільм як чыстую папсу. Ну, і глядзяць гэта праз прызму, ну, вот Кудзіненка вырашыў сняць... Штосьці вы так на крытыку наваліліся, амаль як Андрэй Кудзіненка наваліўся на крытыку. Даша, выбачайце, это я, як бы, ад Ірыны набраўся, да, то есть вот крытычнага пафоса. На крытыкаў магу наваліцца. Вот. Не, ну, вот, просто кінолабараторія, калі мы гаворым пра кінолабараторію, то, ну, вот, скажем, мы спрабуем, як бы гэта сказаць, сплесці самыя розныя эмоцыі, пазіцыі, там, досведы, развагі, і, ну, вот, і мы, вот, як бы, з розных 4 таких бакоў, бо для мяне кіно вельмі важна. То есть я, ну, вот, чамусьці разумею, што вот картинка, і вот не просто картинка, да, ясна, не рэпартаж, а само мысленне, вот, як бы, не ведаю, драматургічнае, кінематаграфічнае, яно, як бы, ну, яшчэ наперадзе, да, то есть вот это той інструмент, якім беларуская рэальнасць яшчэ не бачылася, не аналізавалася. Слова, так, як бы, да, вот музыка, ну, больш-менш, да, вот ёсць, а вот, як бы, гэты мне. Ігор, вось гэта, прабачце, што я вас перабіваю, вось гэта менавіта зараз хацеў сказаць, што, Ірына, літаратуру нельга параўноўваць з кінематографам. Літаратура — это слово, і тэатр — это слово, кіно — это зусім не слово. І, Ігор, вы зараз гэта сказалі, вы выбачайце, што я вас перабіў. Кіно — гэта кадр, гэта візуальнасць. Я вам скажу сумленна, колькі я ўжо думаў зрабіць фільм пра праблемы беларускай рускай мовы. І я дагэтуль не знайшоў магчымасць перадаць это ў кадры. І хай мне хоць адзін беларускі рэжысёр пакажа, як это перадаць. Это вельмі складана. Таму што кіно, а мне цікава здаваць кіно, дзе мінімальная
есть диалог. Потому что я люблю такое кино. Я не люблю, когда мне режиссер усовывает в голову свои думки про слово. Я хочу это атрымаць праз кадр. Праз маленькое рухнение вока. Зразумець, что он хочет сказать. И внутренний стан героя. Вот это мне цікаво. И вот в этом адрозненне. Тому у меня был досвід працы над экранізацыяй одной книги. И я вельмі шмат зруйнаваў з той книги. Вельмі шмат. За што атрымаў пасля шмат крытыкі за гэта. Але гэта моё бачанне як аўтара. Я руйную і пакідаю толькі зерні. І таму я вельмі крытычна, зараз вельмі па-іншаму ставлюся да экранізацыі. І чаму вы, Ірына, мне падаецца, у вас такая пазіцыя да беларускага кіно? Таму што, скажем, беларускае савецкае кіно мала вялікую традыцыю экранізацыі літаратуры. Асабліва Быкова, Караткевіча. На мой погляд зараз, на мой жыццёвы досвід і досвід рэжысёра, нашмат цікавей, чаму называецца кіно аўтарскае. Вот ты як аўтар пішаш свое мысленне пра сваю гісторыю, будуеш сваю гісторыю. Бо калі я экранізірую штосьці, мне трэба, это вельмі куда складаней, ужыцца ў думку аўтара, разбудаваць, пабудаваць нешта зусім іншае, што тваё, і пасля это данесці да гледачоў. І ўсё роўна апрыоры ўжо глядач будзе крытычна ставіцца, таму што у кнігі ж па-іншаму, а кніга ж мацней. Разумееце? І тут такая вось ідзе парадзігма. І таму я вырашыў для сябе пакуль на будучыню не працаваць пакуль з экранізацыямі. Я пішу сам сцэнарый. І для мяне гэта куды цікавей і куды складаней. Таму што ты пачынаеш зусім з іншага пункту. Добра, хто ж быў супраць, хай ствараюцца новыя творы весь час, і просто хай не забываюцца, хай ствараюцца новыя творы не з тым, каб да нас людзі не жылі, а з тым, што мы стаім на плячох гігантаў. Мы весь час на гэтых плячох стаім, пастаянна, асабліва ў Беларусі. У нас пад намі гіганты, адкінутыя намі той самай большасцю, пра якую вы клапоціцеся. І яны ёсць. І проста любое мастацтва, любая дзейнасць, любая навука, якая пачынаецца з нуля, як дзеці, якія жывуць. Дзеці не ведаюць, што да іх людзі жылі. Дзеці адкрываюць свет наноў. І таму яны яго адкрываюць крыва-коса, іх праходзіць сапраўды час, каб гэты свет зразумець і каб гэты свет мяняць, каб з гэтым светам працаваць, каб гэтую рэчаіснасць успрымаць як сваю адказнасць, як сваю гульню і як сваю забаву, то тое самае ў творчасці і ў мысленні. Калі вы пачынаеце, нібыта да нас ніхто не жыў, я так бачу, так? Я мастак, я так бачу. Это нават такі мем такі, так? Я мастак, я так бачу. Раблю, што хачу. Яно тады, яно можа быць, яно мае права на існаванне, але яно плыткае, яно по-любому плыткае, таму што глыбіню нам дадае менавіта тое, што праз нас прагаворвае, прадыхвае некая грамадная частка чалавецтва, якая часава-прасторавы кантынуум. Мы заўсёды знаходзімся на піку гэтага кантынуума, але ён за намі, і мы такія, таму што ён у нас ёсць. І тады ёсць глыбіня, і тады я як хачу, так і пішу, потому што я ведаю, як пісалі да мяне. Таму што я ведаю, як яно бачыцца. Я мяняю коды, я гуляюся з гэтымі кодамі, як Ігор кажа пра Кудзіненку. Мы гуляемся з кодамі, таму што мы іх ведаем. І тады это будзе штосьці цікавае. То есть мы сапраўды пераствараем рэчаіснасць, таму што гэтая рэчаіснасць уже вельмі много в сабе мае. І гэтае, это не пытанне маладосці, не маладосці. Это просто, таксама пытанне, я не веду, заглыблення. Просто адчуць сябе сапраўды, што мы стаім на вяршыні гэтага часава-прасторавага беларускага кантынууму. Які велізарны, які багаты, які складаны. Не трэба пісаць там пра гісторыю. Не трэба пісаць... Повторяешь, прабач, одну і тую ж тэзу некалькі разоў. Я кажу, што я не тую самую. Я кажу, што не трэба гэтага нічога пра гэта канкрэтна расказваць, але гэта маецца на ўвазе. Таму што гэта такая, абсалютна абстрактны закід нейкі, таму што, я тут абсалютна на
баку Алексея, калі гэта ну, вот, разгледзець як такую спрэчку, бо ты гаворыш зараз не Алексею, а нам самім. Рэч у тым, што нас і Дар'і апошнія там 15, як бы 10-15 год прагналі з усіх тых месяцаў і всех тых людзей, якія маглі бы гаварыць пра беларускую традыцыю, насамрэч прагналі з усіх тых месяцаў, дзе новыя пакаленні і рэжысераў, і творцаў, там, як бы, і філолагаў адукоўваліся. І сапраўды, як бы, гэта не ну, это вот реальная праблема, калі там, ну, скажем, палітыкі прыходзяць і пачынаюць расказваць, як я бачу там гісторыю гэтай краіны і кім быў Каліноўскі, да? То есть, як бы, альбо там, ну, яшчэ хтосьці там штосьці гаворыць. І таму адзіны варыянт, адзінае выйсце – гэта рабіць такія, як бы, прасторы, дзе мы можам сустрэцца, паговорить, познаёмиться, обменяться досведом, но не наезжать и не попракать. Вот, як мне здаецца, ты крышечку вот зараз, ну вот скажем, что ах, все глупые, а мы тут апошние, да, скажем, трымальники вот сакральной традыцыі беларускай. Прабач, гэта не працуе. Калі ты, скажем, ну вот як бы все разумеешь и готовая все гэта укласти, напиши сценарий, где вот все твои як бы коды будут, ну вот, гуляться и, ну, и працаваць. Неправду, ты неправду говоришь. Я так само несправедливый, да, но вот в якости отказа там, но мы зараз с тобой поспрачаемся, а у нас два гости як бы застанутся вот без, ну, нейкіх падсумаванняў і іншых пытанняў. Давай мы... Я тут хочу добавить, ну что, Ирина, вы так сказали, так, что увогуле там вам не падабаецца, и экранізацыя Краткевіча вам не падабаецца. Ну, я лічу, што насамрэч гэты захад на тэрыторыі беларускай ідэнтычнасці рабіў не толькі Андрей Кудзіненка, і ўсе гэтыя імёны вы ведаеце. Валерый Рубінчык увогуле гэта фігура, якая можа быць галоўная ў беларускім кіно. І «Дзікая ахота караля Стаха» – гэта фільм, які таксама ён перамог на іспанскім фестывалі, і гэта таксама гаворыць пра тое, што гэта мова, якую разумеюць не толькі ў Беларусі. Гэта вельмі істотна пра тое, што кажа Алексей, што кіно – гэта не літаратура, сапраўды, і яна нават можа быць фільм без словаў, і мы зразумеем, пра што гаворка. Тут сэнс у тым, што мы звычайна заўжды ставім вялікую такое патрабаванне да экранізацыі, і мы потым ведаем, што Васіль Быкаў штосьці прыняў, там, напрыклад, напрыклад, Пташукоўскую прыняў «Знак бяды». І пытанне, вот таксама Міхаіл Пташук, чаму ён не даследаваў нашай ідэнтычнасці, чаму не даследаваў нашай траўмы. І ён, здаецца, яго фільмы, наш бронепоезд, пра які сняты напрыканцы 80-х, гэты фільм, які не можа дазволіць сабе кінастудыя «Беларусфільм» зараз, акурат у 2020-х. Гэта ўвогуле будзе крамола, якую не дапусціць. А гэта фільм, які распавядае пра траўмы, пра рэпрэсіі, пра сталінскі, Крухлянскі мост Александра Мороза, ён падымае тэму курапатаў. Выбачайце, дакументалістыка, якая была ў 80-е, Віктор Дашук, Михаил Ждановскі, які зняў пра курапаты, таксама. Чаму вы кажаце, што гэта нічога не было, і такое адчуванне, што мы паўсталі нібыта, ну, як Філіп з Канапель. Такое не бывае, таму што справа ў тым, што можа быць вось тут акурат, што зараз патрэбна перасэнсаванне гэтай спадчыны, нашай кінаспадчыны, савецкай кінаспадчыны, і паказаць, што агулам, як кажуць, што цалкам Беларусфільм складаўся з партызан фільмаў, ну так нельга казаць. І нават тыя фільмы, якія рабіліся на ваенную тэматыку, на сапраўды былі выбітныя карціны. Гэта былі фільмы на тэму Васіля Быкова, па творах Васіля Быкова, па творах Адамовіча, і нават «Ідзі і глядзі», які узгадаў Алексей, таксама я залічаю да скарбонкі беларускага кіно, у тым ліку, таму што вельмі істотна, па якім творам напісана, і там ёсць беларускі дух. Хаця гэта інтэрнацыянальная стужка, яна лічыцца ўзорам для тых, хто пачынае здымаць на ваенную тэматыку.
Таму тут, Ірына, вы так кажаце, што беларускае кіно яно не цікавае, но гэта неправда. Яно можа быць састарэлым, яго можа мова быць недасканалая, яна можа быць ну так, не Тарковскі, хтосьці скажа, але чаму? Чаму Рубінчык горш Тарковскага? Чаму Тарковскага ўвесь час носіцца з ім? Мне па шчырасці мне ўжо надакучыла. Тарковскі, выбачай, Алексей. Я разумею, у меня няма тут, як сказаць, сумневаў у яго выбітнасці, так, але давайте шанаваць свае, давайте разглядаць, давайте рабіць рэтраспектывы, падборкі, давайте праводзіць паралелі, і мы адкрыем для сябе кіно, якое да гэтай пары лічылі да нейкім такім састарэлым і там другасортным. Таму і нават Андрей Кудзіненка і Віктор Аслюк, ён лічыцца там сябры Еўрапейскай акадэміі. Так не бывае, што запрашаюць просто так чалавека у Еўрапейскую акадэмію. Андрей Кудзіненка, які сапраўды іграў з тымі кодамі, ніхто не кажа, што ён не зрабіў унёсак у беларускае кіно. Пытанне ў тым, што сапраўды там было і шматмоўе ў масакры, а у акупацыі містэрыі ён увогуле перакуліў гэты самы партызан фільм «Да гары нагамі» і сягнуў у гісторыю ВКЛ. Ну, гэта супер, тут ніхто не кажа, таму што ён сапраўды чалавек, які ведае, калі быў падзел Рэчы Паспалітай. Таму пытанне это такое, што просто зараз, ну, вы кажаце пра мысленне. Так, можа быць, таксама мы не ўзгадалі, вось толькі там прайшлі так мімаходзь Рыбаева. Гэта наш галоўны філосаф у кіно беларускім. Мы ведаем яго Светку, гэта супер карціна, якая, ну, можа быць, яна прайшла ў ценю, ідзі, глядзі, але гэта карціна неверагодная, і глядзець невыносна. Ён асэнсоўвае траўмы дзіцячыя падчас Другой сусветнай вайны, ён асэнсоўвае ахвярнасць беларускага народу. Там я просто лічу, што ну, таксама гэта стужка вельмі недаацэненая, невядомая да гэтай пары, хаця яна з'яўляецца, ну, адным з перлінаў беларускага кіно. Тое самае, як і «Мне зовецца Арлікіна». Калі яго прааналізаваць, стоячы ў сённяшняй там сістэме каардынат, так мы ўбачым гэту сістэму гвалту, якую аналізуе Рыбараў, убачым сістэму класавасці, якую ён убачыў у савецкім грамадстве. Ну, гэта вельмі даволі смелыя высновы, якія можна вывесці з яго выказвання мастацкага. Таму я лічу, што беларускае кіно так нельга казаць, што яно не цікавае. Яно можа быць не цікавае, Ірына, вам. Дзякую, што вы так гаворыце, потому што это па сутнасці тое, што і трэба было казаць, бо вы без сітуацыі, вот якую я вас ставлю, калі я кажу, калі я ставлю з поўным скепсісам, у вас не будзе патрэбы як бы вот фармуляваць, а што яно ёсць, а хто мы такія. Заўсёды самыя вялікія ідэі, асабліва канцэпцыі, асабліва нацыянальныя, культурныя, народныя, цывілізацыйныя фармулююцца толькі пад ціскам. Потому што калі все ў парадку, тады ну вот ідзеш і ідзеш, як сапраўды, як да цябе не жылі. А калі ствараецца некая пагроза любая, то тады фармулюешся, хто ты ёсць, і тады бачыш каштоўнасці, і тады можаш і напісаць штосьці, зняць штосьці, зрабіць штосьці. Вось, я бы, конечно, вельмі бы хацела, каб вот гэты крызіс, які я вам абмалёўваю, каб ён вас натхніў на сапраўды фармуляванне, каб вы сфармулявалі вот гэтае, а што яно, і куды яно, і навошта яно, і што яно класнае, і што там ёсць што. Вот просто... Мне просто зараз вот в двух словах. Неаднойчы была ситуация, калі аднаму чалавеку працытавала айца Александра Нацана, які сказаў: мой патрыятызм сканчаецца на парозе кухні. Ну, маўляў, беларуская кухня абы што. І гэты чалавек потым 2 гадзіны мне расказваў, што няма на свеце лепшай кухні, чым беларуская, і все на прыкладах. І все дакладна мне паказваў, як яно ёсць. І я абалдзела, ну як здорава, што я яму вот гэта сказала, што я працытавала, што сапраўды, калі вот ён, бо ён ведае тэму, он кажа неправда, і ён можа расказаць. І вот таксама вот это вот, што тычыцца вас, вы ведаеце тэму, скажаце неправда, нам ёсць што расказаць, нам ёсць што паказаць. Ну так паказвайце, это супер. Толькі што сапраўды вот фармулюйце, і тады будзе прадукавацца мысленне, тады будзе вот гэта культуратворчасць. Ну, просто мы пачалі з бягучага моманту, і улічваючы тое, што у Алексея тым больш ёсць нагода, яго прэм'ера зараз будзе на Берлінале, акурат публічная прэм'ера ў чэрвені, так?
І просто мне падаецца, што незалежнае кіно, яно зараз акурат, калі, ну, там я сказала пад'ём, што дакументальнага кіно, што я чакаю гэтага пад'ёму, таму што зараз, ну, адбыліся такія падзеі, што і, ну, мне падаецца, што шмат хто здымаў з беларускіх дакументалістаў, і я чакаю, што зараз будзе, вось, можа быць, Алексей, гэта першая такая гучная прэм'ера, за якой будуць крочыць іншыя. Таму вось, Алексей, все ж таки распавядзі, што у тебя будзе прэм'ера, і гэта важна. Так. Ну, я думаю, што шмат хто ўжо ведае. Да, фільм дабраны на Берлінскі кінафестываль, вось, і зараз у чэрвені, 11 чэрвеня будзе фізічная прэм'ера. То бок будзе прэм'ера, не ведаю, ці будзе гэта відэо дзесьці яшчэ паказана. Вось, будзе шэраг вельмі цікавых гасцёў у нас. Вось, прыедуць нашы героі нашага фільма у Берлін. Вось, Алексеевич будзе сам прысутнічаць, і яшчэ іншыя госці, вось, палітычных, амбіцыёзных людзей. Так, гэта будзе пляцоўка, галоўная пляцоўка, якая пляцоўка? Да, гэта будзе галоўная пляцоўка, дзе будуць паказаны толькі фільмы з галоўнага конкурсу, і сярод іх будзе наш фільм. То есть вы можете перамагчы. Што? Вы можете перамагчы. Ну, ось я зараз скажу вельмі такую інсайдерскую інфармацыю. Наш фільм намінаваны на узнагароду лепшы дакументальны фільм. Але ён толькі намінаваны. Ён толькі намінаваны. Все одно, якби, номінація це вже... Починається з номінації. 15 фільмаў зараз, да, з усіх дакументальных фільмаў пераглядалі. Дырэктар кінафестывалю паведаміў 2 тыдні таму, што ён увайшоў у спіс, там 15 толькі засталося номінантаў. Вось, я не ведаю. Мы стаім перад гістарычнай падзеяй. Можа, беларускі дакументальны фільм перамагчы на біянале. Але лепш не спадзявацца, бо калі спадзяешся, то не атрымоўваецца. У маім досведзе так выйшла. Сябры, тут у нас час якби неумольны, і надыходзіць момант, калі мы, як звычайна, пытаемся у наших слухачоў, вот, якія внутрі зума тут з намі, можа быць, у вас ёсць нейкія пытанні ці рэплікі. Вот Галина Свирина написала якби у чаце, якби падзякавала за, ну, вот, прэзентацыю і размову, дыскусію, і піша пра тое, што вельмі добра так вот сутыкаць розныя пагляды. Можа, хто яшчэ хацеў бы далучыцца і паказацца, калі ласка. Вам Маргарыта хоча. Так. Прывітанне ўсім. Пытанне, я нават не ведаю, да каго больш, да Андрэя ці да Дар'і. Шмат размаўлялі пра традыцыю і пра асэнсаванне нашай сучаснасці і нашага мінулага. Але ці ідзе зараз асэнсаванне таго, што чакае нас наперадзе? Ці нейкія мары, ці нейкія фантазіі, што заўгодна, вось менавіта ў кінематаграфічнай суполцы? Абсалютна. Зараз я працую над гэтым сцэнаром, і вось таксама заўважаю такія цікавыя, што ты пішаш сцэны, якія адбыліся, і ты разумееш, што праз месяц эта сцэна можа быць абсалютна неактуальнай. І я зараз будую фінал фільма, уяўляючы, што можа быць, і разумею, а ці ёсць гэта праўда, калі ты зараз пачынаеш будаваць тое, што яшчэ няма, і зразумеў, што пакуль фінал такі, які ёсць, пакуль які я адчуваю ёсць у нашай сітуацыі. Напрыклад, фінал дакументальнага фільма «Кураж, смеласць». Дар'я памятае і ведае, глядзела той фільм. Ён дагэтуль не змяніўся в нашай рэчаіснасці. Калі я з'язджаў у верасні, і для мяне было гэта, павінен быў такі быць фінал. Это не скончаны спектакль, это не скончаная гісторыя, это працэсы, якія яшчэ не прыйшлі да свайго фіналу. Таму на ваше пытанне я абсалютна думаю пра будучыню і ўпэўнены, што і гледачы, якія будуць глядзець фільм, чакаюць адказаў і чакаюць, што будзе наперадзе. Але пытанне, калі фільм будзе зняты, таму што я стою перад гэтым выбарам,
То бок гіпатэтычна у канцы гэтага года міністэрства культуры чакае гэты сцэнар. То бок тэарэтычна праз 2 гады, калі дасць Бог все атрымаецца, тому што ёсць зацікаўленасць уже сур'ёзнага нямецкага прадзюсера на гэты фільм. Мы можем праз 2 гады, калі дасць Бог і атрымаецца фінансаванне, пачынаць здымаць. Але ці змагу я здымаць у Беларусі гэты фільм? І ўжо зараз я прадумаю план Б, план С, у якой краіне я магу гэта дазнімаць. Разумееце? То бок тут не толькі пытанне, што будзе ў мысленні ў краіне, а ты адразу лічыш, дзе ты можаш рэалізаваць, там все. Колькі гэта фактаў. Дзякуй вялікі за ваш адказ. Але гэта атрымліваецца тая будучыня, якая вельмі завязаная на сучаснасць, калі я зараз правільна зразумела. То бок гэта хутчэй, як скончыцца там пэўная падзея, нават калі яна вялікая і працяглая. А ці працуем мы з будучыняй, не разважаючы пра тое, як скончыцца тое, што ідзе зараз, а менавіта ці ставім мы нейкія там для сябе мэты, мары, яшчэ штосьці, то бок ці адрываемся мы хаця б крышачку ад таго, што маем зараз. Ну, ведаеце, кіно — это вельмі дакладны від мастацтва. То бок это у літаратуры ты можаш напісаць вось сваё ўяўленне, сваю фантазію. То бок у кіно ты павінен эту фантазію дакладна раскадрировать. То бок павінен быць кадр, павінна быць все ілюстравана. То бок я не... Альбо это фантастычна нейкі фільм. І тады это ўжо будзе такі фінал, які яшчэ не адбыўся жыцці. Я спрабую... У меня такія фільмы, якія я спрабую таксама з мастацтвам працаваць, што гэта такая нейкая дакументальнасць. Гэта калі мастацкі фільм, ён пабудаваны на нейкім назіранні, нейкі працэс, які адбываецца, альбо адбываліся, альбо, магчыма, будуць адбывацца, але пакуль яны у форме, якая зараз. Я зразумела. Дзякуй вялікі за ваш адказ. Так, я таксама далучуся. Тут вельмі цікавае пытанне, таму што нават аднойчы паспрабавалі зрабіць апытанку такую, што на якую тэму, вось і таксама да Ірыны, можа быць, на якую тэму беларусам было б цікава бачыць кіно. І як не дзіва, гэта было такое пытанне амаль што народнае, і як не дзіва, адказ быў там некалькіх рэспандэнтаў менавіта пра будучыню. І другі, дарэчы, папулярны адказ быў менавіта міжваенны час, што таксама было вельмі цікава, як яны хацелі бачыць кіно, беларускае кіно пра міжваенны час. Вось, і пра будучыню, і гэта вельмі цікава, проста ваша пытанне, Верніка, так, я не памылілася? Як вас завуць, Верніка? Маргарита. Маргарита, выбачайце, Маргарита, што будучыня, яна ж не з'яўляецца так абстрактнай зусім. Калі вось мы там уяўляем будучыню, так, то мы уяўляем ее у бягучым моменце. І гэта так, складана. Калі мы ўжо кажам пра фантастыку, ці там, можа быць, антыутопію, ці утопію, то была такая кароткаметражка, такая смешная, аўтар Яніна Рашчынская, яна зрабіла такую, вось з пункту гледжання менавіта антыутопіі, што у нас усіх, у беларусаў будзе датчыкі ў галаве, і пры гэтым мы будзем запаўняць папяровыя нейкія дакументы, каб, то есть такую сюррэалістычную карціну, што гэта будучыня будзе ўсё роўна завязана на абсурдзе сучаснага дня. І, мабыць, гэта такі, сходу, я магу назваць, гэта такі прыклад менавіта такой антыутопіі, апошніх, можа, 2 гадоў. Так. Яніна Рашчынская, а называлася яна «План по дзецям». Дзякуй вялікі. Добрый, яшчэ хтосьці можа далучыцца? Можно вопрос задам? Мне очень понравился вопрос Маргариты. Вот я согласна, что те же фантасты, они не только пишут какие-то фантастические повести, а многие из них, конечно, в том числе придумывают интересные проекты, которые потом в будущем
осуществляются, реализовываются, в том числе какие-то гражданское общество и его какую-то структуру, его какие-то... Мой вопрос таков. Вы говорили про вопрос, кто такой белорус. К сожалению, я не посмотрела ваши фильмы, я обязательно посмотрю, потому что они меня очень заинтересовали, даже само название заинтересовало. И вопрос такой, вот вы говорите, что вы, поскольку вы режиссер, вы мыслите как-то не словами, а больше картинками, то есть, наверное, какими-то определенными абстрактными картинками. И как бы вы обрисовали белоруса? Ну, то есть именно ваше представление, как бы вы его обрисовали, может быть, какие-то именно для вас характерные, типичные, интересные черты, которые вы в нем замечаете. Вот, мне было интересно вам такой вопрос задать. Ну, обрисуйте, пожалуйста, и, ну, то есть словами опишите какой-то именно образ. Потому что говорят политологи, что такого понятия, как менталитет, не существует, потому что все-таки какие-то черты людей, они меняются. То есть, допустим, белорус, который был 20 лет назад, это был другой белорус, белорус, который был 100 лет назад, это был, ну, 100 лет назад, может, такого белоруса не было. Вот, но современные какие-то белорусы тоже какие-то общие черты имеют в любом случае. Дякую за вельмі цікаве пытанне. У меня есть адказ на ваше пытанне. Гэта вобраз Ясі у маім фільме «Возле радасці». Гэта для мяне вобраз беларуса. Не смотрела, к сожалению. Ну, я посмотрю тогда. Вы просто поглядзіце на один кадр. Зараз пачакайце. Ну, не хутка так не знайду. Гэта і прыліце ў яе вочы. Гэта дзяўчынка, якая сыграла вось гэтую галоўную ролю ў фільме «Возле радасці». Я вельмі доўга шукаў гэтую дзяўчынку. І яна настолькі трапна адлюстроўвае, на мой пункт гледжання, беларуса. Гэта чалавек, які не... Што? Ну, я слышала. Гэта чалавек, які не так шмат размаўляе, не так шмат... які гаворыць толькі там, дзе ён лічыць патрэбным. Гэта вельмі чалавек, які сам вырашае за сябе, актыўны чалавек. І на мой погляд, чалавек, які ўвесь час у шляху. У статусу ўвесь час у шляху, і мае на ўвазе, што ўвесь час у пошуку. Гэта чалавек, які ўвесь час у пошуку. Ведаеце, калі здымаць фільм пра беларуса, мне хочется, я бачу гэта такі, не хочу казаць слово road movie, потому что это такі уже слово, якое згубіла сваю каштоўнасць. Калісьці людзі, першыя рэжысёры, якія знялі road movie, гэта было наватарства. Для мяне гэта вельмі цудоўны фільм Easy Rider, знакаміты амерыканскі фільм пра двух людзей, якія на матацыклах, там здымаецца знакаміты фонда. Гэта фільм пра амерыканскае грамадства, это адзін з самых галоўных фільмаў незалежнага амерыканскага кіно. І калі б я здымаў фільм толькі паказаць вобраз беларуса, я б зняў таксама road movie. І я не думаю, што галоўную ролю быў бы мужчына. Хутчэй за ўсё, магчыма, это была б жанчына. І не думаю, што яна была б маладая. Вось мой адказ. Спасибо. Интересно. Цудоўна. Вельмі канкрэтна ўжо поле чаканняў паўстала. То есть я ўжо абсалютна заінтрыгаваны, і моя фантазія таксама пачала в той бок ісці. Сябры, яшчэ, можа быць, нейкія пытанні, бо калі не будуць пытанняў і рэплікаў, тады мы дамо слова апошняе Дар'і Алексею і будзем завершаць уже нашу сустрэчу. Ну, пакуль не бачна, да? То есть, Дар'я, тады вы першы, Алексей завершыць. Ну, я так разумею, што сённяшняя размова сапраўды яна дала такі штуршок, што трэба ўсё шмат размаўляць пра беларускае кіно, і мы проста пачалі з Алексеем можна сказаць, надзённых момантаў і казалі пра незалежнае кіно апошніх гадоў, што зараз вельмі у якім мы варымся, у якім мы абмяркоўваем, і таму
можа быць, гэта і добры пачатак, каб мы развернулі гісторыю і назад, і наперад. І, можа быць, нават уявілі яе, то, што Маргарыта спытала пра будучыню, потому што мы можам паспрабаваць гэта злучыць. Сёння мы зрабіла, можна сказаць, выспу, на якую там закінула вуду Алексею, і ён яе клюнуў. Так. Алексей? І я хочу падзякаваць, па-першае, вас, Ігор, Дар'ю, і ўсіх, Ірыну, і ўсіх астатніх сяброў, якія сёння былі з намі. Мне было вельмі цікава. Я вам скажу сумлена, што я быццам зноў адчуў сябе ў Беларусі, таму што даўно не разважаў і не размаўляў з такой колькасцю цікавых, інтэлігентных людзей і яшчэ на беларускай мове. Вельмі гэтага не хапаю і тут, і Германії. Што мне хочется сказаць? Я, калі мы разважаем пра беларускае кіно, мае заўсёды такія даволі цікавыя адчуванні, таму што з іншага боку я адчуваю, што нам далёка да румынаў, але я адчуваю галодных такіх вось маладзёнаў, якія на вобмацах штосьці шукаюць. Вось я так вельмі вобразна зараз па кінематаграфічнаму даслаў вобраз свайго пакалення. І вось гэтае пакаленне, оно вельмі галоднае. І вось гэта дае мне вялікую надзею. Таму што мы маем справу з людзьмі, якія вельмі, на мой погляд, ахвяруюць вялікім шмат чым. Людзі з'язджаюць свае краіны дзеля мастацтва, дзеля магчымасці сказаць то, што для іх важна. І для мастакоў, я лічу, гэта вельмі вялікае. І я бачу будучыню беларускага кіно з надзеяй. Таму што вось гэтае пакаленне, яно будзе змагацца за свае думкі. І я спадзяюся, што вельмі хутка, як сказала Дар'я, мы бачым шмат фільмаў не толькі пра беларускія падзеі прошлых гадоў, але пра разуменне беларускіх вось увогуле, можна сказаць, не хочу сказаць беларуская боль, але мне падаецца, што беларускі кінематограф звязаны з драмаю, звязаны дзесьці, магчыма, нават з трагедыяй больш, чым з іншымі жанрамі кіно. І вось для мяне гэта вельмі цікава, тому што я вельмі люблю здымаць драму. Таму што драма гэта калі твой галоўны герой трансфармуе сябе, калі ён в канцы фільма атрымоўвае зусім іншае разуменне свету, чым у пачатку фільма. І я заўважаю зараз таксама, які працэс адбываецца ў беларускім грамадстве. Ідзе вялікая трансфармацыя. І ідзе вялікая трансфармацыя ў беларускім кіно. І вельмі хутка я ўпэўнены, што мы дойдзем да румынаў. Цудоўная перспектыва. Алексей, дзякуй вялікі. Даша, дзякуй таксама вам. Я спадзяюся, мы дажывем да таго моманту, калі ў Менску у невялікай утульнай зале мы здолеем паказаць слухачам і гасцям беларускага калегіума Алексей вашае кіно. Сустрэнемся з вами тут ужывую і будзем вжывую працягваць ужо дыскусію і все гэтыя рэчы. То есть у нас шматкроп'е будзе атрымоўвацца, а не кропкі. Ірына таксама да нас далучаецца, штосьці хоча сказаць? Я толькі дзякую і поспеху на фестывалі. Дзякую. Маргарита хоча сказаць, яна падняла руку, там жоўценькая, калі ласка. Не, Маргарита просто... Это такое развітанне. Тады развітанне, да. Сябры, всем дзякуй, хто быў, хто задаваў пытанні, удзельнічаў у дыскусіі, і да наступных сустрэчаў у кінаклубе. Дзякуй. Шчаслівы і поспехаў. Да побачення. Дзякую.